Святая імша ў Удзеле 5 мая прайшла пад акампанемент польскіх дудароў. Адбылося это ў апошні дзень 3-го міжнароднага фэсту дударскіх рэгіёнаў «Дударскі рэй», які праходзіў на Глыбоччыне з 3 па 5 мая. Стала ўжо добрай традыцыяй, што фэст завяршаецца ў касцёле беззаганнага зачацця Панны Марыі ў Удзеле. Арганізатар фэсту Віталь Воранаў лічыць Удзела сваёй малой радзімай, бо тут жылі яго дзядуля і бабуля. Таму і завяршаецца святочная праграма менавіта тут. Тым больш, што выступ дудароў падабаецца і святарам, і парафіянам. У гэтым годзе ў Удзела завіталі дудары з Польшчы і арганізатар фэсту Віталь Воранаў. Перад пачаткам богаслужэння яны ўрачыста ўвайшлі ў храм, іграючы на сваіх інструментах. Дудары з Польшчы Адам і Каміль Кнобель, а таксама скрыпачка Караліна Коцік упрыгожылі сваёй ігрой святую імшу. На самым пачатку богаслужэння святар акрапіў вернікаў святой вадой. У сваім слове да вернікаў ён звярнуў увагу на ўрывак з Евангелія, які чытаўся падчас імшы. У ім гаварылася пра тое, як вучні Хрыста сустракаюць свайго настаўніка пасля яго ўваскрасення. Ён хоча есці і просіць сваіх вучняў яшчэ раз закінуць сетку. Перад гэтым вучні нічога не злавілі, а тут здараецца цуд. Поўная сетка рыбы. І толькі тады яны пераконваюцца, што перад імі сапраўды Езус уваскрэслы. Айцец Яраслаў правёў паралель з цяперашнім часам. Калі мы таксама ходзім у нядзелю ў касцёл, прымаем камунію, але да канца не верым у Езуса Хрыста. Атрымоўваецца, што Бог прысутнічае ў нашым жыцці толькі ад нядзелі да нядзелі. А большасць католікаў наогул ходзяць у храм толькі для таго, каб пасвяціць вербы альбо стравы на велікодны стол. Езус чакае тут нас у святыні кожную нядзелю у выглядзе хлеба і віна, таму не трэба прапускаць сустрэчу з жывым Езусам, заклікаў айцец Яраслаў. Ён таксама звярнуў увагу, што Бог павінен прысутнічаць у нашым жыцці кожны дзень. Пасля гаміліі айцец Яраслаў удзяліў сакрамент хросту Ксеніі і Мікіту, далучыўшы такім чынам іх да супольнасці каталіцкага касцёла. Напрыканцы святой імшы вернікі разам са святаром памаліліся літаніяй да Маці Божай, пасля чаго адбылася працэсія вакол касцёла. У ёй удзельнічаў таксама і мастак Алесь Пушкін, які разам з сынам Мікалаем адмыслова прыехаў на дударскі фэст і удзельнічаў ва ўсіх яго мерапрыемствах, у тым ліку і на гэтай імшы. Пасля заканчэння імшы да пробашча і вернікаў звярнуўся Віталь Воранаў. Ён падзякаваў святару і сваім землякам за тое, што яны заўсёды так цёпла сустракаюць музыкаў у сваім храме. А пасля польскія музыкі далі невялікі канцэрт для парафіянаў, які ім вельмі спадабаўся.
Апошнім выступіў Віталь Воранаў, які зайграў на копіі глыбоцкай дуды, якую ён у мінулым годзе адшукаў у Віленскім музеі. На гэты час віленская дуда лічыцца найстарэйшай беларускай дудой, хаця больш правільна назваць яе верацейскай дудой. Вырабіў яе копію майстар Сергей Чубрык. Віталь Воранаў – беларускі перакладчык, літаратар, выдавец, публіцыст і універсітэцкі выкладчык. У 1996 годзе ў 12-гадовым узросце пераехаў разам з бацькамі ў Польшчу. Жыве ў Познані, выкладае ва ўніверсітэце. Перакладае з чэшскай, польскай і англійскай моваў. У 2017 годзе арганізаваў глыбокім першы дударскі фэст, які сёлета прайшоў ужо ў трэці раз.